У тыя дні прыйшоў Ян Хрысціцель, прапаведуючы ў пустыні юдэйскай і кажучы: «Навяртайцеся, бо наблізілася валадарства нябеснае». А ён быў той, пра каго прадказваў Ісая прарок, кажучы: «Голас таго, хто кліча ў пустыні, рыхтуйце дарогу Господу, прастуйце сцежкі яму». Сам жа Ян насіў адзенне з вярблюджага воласа і дзяжку скураную на паясніцы сваёй, а ежай яму была саранча і лясны мёд. Тады да яго выходзілі Єрусалім і ўся Юдэя, ды ўсе ваколіцы каля Ярдана, і яны былі ім хрышчаны ў Ярдане, вызнаючы свае грахі. А калі угледзеў многіх фарысеяў і садукеяў, што прыходзілі да хросту яго, сказаў ім: «Род змяіны, хто засведчыў вам, што пазбегнеце будучага гневу? Стварыце належны плод навяртання і не жадайце сказаць у сабе: маем айца Абрагама, бо кажу вам, што Бог можа з гэтых камянёў падняць сыноў Абрагаму. Бо ўжо сякера прыстаўлена да кораня дрэваў, а кожнае дрэва, якое не дае добрага плоду, высякаецца і кідаецца ў агонь. Я вас хрышчу вадою дзеля навяртання, але той, хто прыйдзе пасля мяне, дужэйшы за мяне. Яму я не варты насіць пасталоў, ён будзе хрысціць вас у Духу Святым і агні. Веялка яго ў руцэ яго, і ён ачысціць ток свой і збярэ пшаніцу сваю ў свіран, а салому спаліць агнём незгасальным». Тады прыйшоў Ісус з Галілеі на Ярдан да Яна, каб прыняць хрост ад яго. Але Ян утрымліваў яго, кажучы: «Я з твайго дазволу павінен быць ахрышчаны, а ты ідзеш да мяне». Адказваючы, Ісус сказаў яму: «Дазволь цяпер, бо гэтак нам належыць выканаць усякую справядлівасць». Тады Ян дапусціў яго. А калі Ісус быў ахрышчаны, зараз выйшаў з вады, і вось адкрыліся нябёсы, і ўбачыў, што Дух Божы сыходзіць як голуб і ідзе да яго. І вось голас з неба, які кажа: «Гэта сын мой улюбёны, якога я упадабаў сабе».